Сегодня Мальта принимает детское Евровидение. В 9 часов вечера начнется прямая трансляция шоу на телеканалах «Беларусь-1» и спутниковом «Беларусь-24». Накануне состоялся генеральный прогон шоу, по итогам которого жюри выставило оценки. Сегодня же свое мнение выскажут зрителям. По сумме баллов телепублики и судей и станет известен триумфатор 12-го песенного конкурса континента. Гэты ангар суднабудаўнічага завода сёння ўпершыню стане канцэртнай пляцоўкай. Прамысловы будынак у горадзе Марса, што побач са сталіцай Мальты, гатовы прыняць 4,5 тысяч фанатаў дзіцячага Еўрабачання. Сёлета 16 краін спаборнічаюць за права стаць трыумфатарам 12-го штогадовага песеннага конкурса кантынента. Наша прадстаўніцу Надзею Місякову ўвесь дзень правядзе на арэне. Ёй неабходна наведаць грымёра і парыкмахера. Рэпетыцыі на сцэне больш не плануюцца, толькі прамы эфір. Беларуска выступае пад нумарам 1. Напярэдадні яе песню «Сокал» ужо ацанілі першыя гледачы. На генеральны прагон была распрададзена амаль уся зала. Для повтора зрительского голосования мы выбрали первый припев, потому что там наиболее запоминающаяся мелодия и там очень много крупных планов, что важно для голосования телезрителей. И вместе с тем видна хореография, поэтому вот такой выбор у нас был. Первый припев будет звучать. За першае месца канкурыруюць лірычныя балады, оперны вакал, віртуозная игра на рояле, дынамічныя танцы. Вядучай шоу стане сапраўдная ветэранка Еўрабачання Мойра Дэлія. Яна неаднаразова была вяшчальнікам ад Мальты і з'яўляецца тварам нацыянальнага адбору. А вось пракаменціруе конкурс спецыяльны карэспандэнт агенцтва тэленавін Анатоль Ліпецкі. Па правілах ніводная з краін не мае права галасаваць сама за сябе. Між іншым, магчымасць падтрымаць Надзею Місякову ёсць у нашых суайчыннікаў, якія жывуць за мяжой і сочаць за навінамі краіны па спутнікавым тэлеканале «Беларусь-24». Інна Пілевіч, Мікалай Рузавін, агенцтва тэленавін Мальта. Итак, трансляцию детского Евровидения в прямом эфире будут вести телеканалы «Беларусь-1» и «Беларусь-24». Начало сегодня в 9. Ну а следить за событиями Евронедели можно как в эфире телеканала «Беларусь-1», так и на сайте tvr.by. Самое важное и интересное, а также все, что осталось за кадром в онлайн-дневнике «Путь на Мальту».